Чытаем на Літрадыё. Вы слухаеце падкаст «Адкуль бяруцца кнігі», у якім пісьменнікі і пісьменніцы дзеляцца асабістымі гісторыямі ды прыадкрываюць таемную механіку творчасці. Света Бень – паэтка, сонграйтарка, музыка, акторка і тэатральная рэжысёрка, а таксама уважлівая назіральніца за людзьмі, вандроўніца па кнігах і снах, натхнённая даследчыца штодзённасці. Усё жыццё для яе няспынны творчы працэс. Менавіта творчасць – адзінае ратаванне ад бясконцага болю. Альбом «Прыём», які Света Бень запісала разам з кампазітаркай Галяй Чыкіс, пра чалавечую крохкасць, пра жах, безнадзейнасць і касмічную прыгажосць гэтага свету. І кожны канцэрт ператвараецца ў калектыўны сеанс пражывання нашай усеагульнай траўмы. Большасць тэкстаў альбому былі напісаныя даўно, але ў іх містычным чынам прарываецца адчуванне і прадчуванне сённяшніх падзеяў. У апошнія 10 год боль знутры і звонку толькі нарастае, таму аўтарка часам злуецца, калі сябры больш любяць ранейшыя жыццярадасныя песні часоў срэбнага вяселля. У новым выданні падкасту Света Бень распавядае пра каханне, якое, нягледзячы ні на што, жыве ў кожным вершы, пра дачок, якія для яе найлепшыя сябры і крытыкі, пра тэрапеўтычнасць паэзіі і веру ў людзей, якія па сваёй прыродзе добрыя. Раздзел 1. Асабістыя падзеі, якія паўплывалі на паэтку. Частка 1. Траўма дзяцінства. У мяне было такое шчаслівае дзяцінства, некае зусім прыгожае, казачнае і ўсё такое з кніжак нейкіх, таму што я вельмі любіла чытаць і ўвесь час праводзіла з кніжкамі. І таму, калі я выходзіла за межы кніжак, то мне жыццё працягвалася нейкім такім чынам кніжным, напоўненым такой прыгажосцю, нейкімі казкамі, цудамі, нейкай такой трошку змененай рэчаіснасцю. І нават я думала, што я нічога не адкажу на такое пытанне. Я думала, што ў мяне не было нейкіх траўм. Я думаю, хутчэй за ўсё так і было, але, канешне ж, яны былі, як і ва ўсіх дзяцей, людзей, і я ўзгадала такую гісторыю, якая, падаецца, мне зрабіла такі вялікі ўплыў на маё жыццё. Гісторыя была такая: я неяк ехала на сваім ровары, і мне яго толькі падарылі бацькі за добрыя адзнакі ў школе, за нейкі там, не ведаю, 5-6 клас. І мяне супынілі такая кампанія хлопцаў. У нас такі быў зусім бяспечны, просты, ціхі раён. Мяне яны спынілі, і я так даверліва спынілася і павіталася з імі. Весь свет мой быў такі адкрыты, добры, мяне ніколі ніхто не пакрыўдзіў, мне не даводзілася тады яшчэ прымаць удзел ні ў якіх бойках. І я просто спынілася, думала, што са мной хацяць павітацца, пасябраваць, разам залезці на дрэва, разам пагуляць, але яны просто треснулі мяне, забралі ў мяне, скруцілі нейкія штукі з ровара, там нейкія катафоты, нейкую такую фігню роварную, і пабеглі. Я была так разгублена, просто гэта было такое вялікае расчараванне у тым, як пабудаваны свет і ў людзях. Але я была нават вельмі разгубленая для таго, каб увогуле хоць штосьці адчуваць. Я не зразумела ўвогуле, што адбылося. І прайшоў нейкі час, я трапіла ў госці да сваёй сяброўкі. Она показала мне свой пакой і сказала: мы живем тут разам з братам, вось яго ложак, показала на гэты ложак. І вось гэта, сказала яна, я запомніла гэтую фразу цалкам. Яна сказала: вось Дзімкіны сябры, сказала яна, вот запомніла яго імя. Там быў такі на падушачцы, у яго ляжалі такія плюшавыя цацкі, ляжаў нейкі зайчык плюшавы, нейкі мішка, такія падраныя, старэнькія, з дзяці. Так вот зразумела, што хлопчык гуляў з імі самага дзяцінства. І гэта было дзіўна, я ведала, што яе брат такі, можа, яму там гадоў 10, можа, 11, а ён спіць разам з гэтымі цацкамі, і яны такія кранальныя, у нейкіх пашытых адзежках, бачна, што бабуля ці маці яму рабіла, і ён так і захаваў гэтых сваіх плюшавых сяброў. І я так была кранута гэтым, это было так міла. А потым ён прыйшоў, і я ўбачыла, што гэта хлопец, які скручваў мне катафоты. І тады я зразумела, гэта не было траўмай, гэта быў цікавы досвед пра свет, што людзі, якія могуць зрабіць тебе балюча,
могуць тым часам спаць разам са сваімі кранальнымі цацкамі ў ложку і называць сябрамі плюшавага зайку. Ну, вось гэта было цікава, мне падаецца. Гэта не паменшыла маю любоў да людзей, можа, нават павялічыла, але узнікла шмат пытанняў. Частка другая. Шчаслівы ўспамін дзяцінства. Мне падаецца, што яно было цалкам увесь адзін шчаслівы ўспамін. Шмат-шмат кніжак, кукурузныя палачкі, класныя сябры, маленькі двор, даверлівая, добрая, светлая такая абстаноўка і класныя суседзі. Яны ўсе былі такія старэнькія бабулі, дзядулі. Большай часткай гэта былі людзі, якія перажылі другую сусветную, франтавікі, проста такія людзі з тылу, якія перажылі акупацыю і нейкія страшныя моманты. Яны былі вельмі добрыя, паказвалі свае цудоўныя паштоўкі, фотаздымкі. Я жыла ў гэтым такім бесклапотным і даверлівым свеце бабуль, дзядуль, старых фотаздымкаў, фарфоравых статуэтачак і кніжак, і сурвэтачак. Вось нешта такое бесклапотнае, добрае, вельмі цёплае і прасягнутае каханнем вялікім і такім добрым поглядам на жыццё. Нягледзячы на тое, што кожны з гэтых людзей перажыў вельмі шмат страшнага, і вакол было шмат таксама і беднаты, і такой галечы нейкай такой, але гэта было вельмі па-сяброўску, усё добра, светла, з лыжамі, санкамі, горкамі, стадыёнамі, дрэвамі, вялікімі яблынямі. Ну, увогуле, некае такое суцэльнае шчасце. Частка трэцяя. Каханне. Я думаю, што паэткі, я не буду казаць за паэтаў, бо я не ведаю іх, яны зусім іншыя. Мне падаецца, яны проста цалкам складзены з каханняў. Я не ведаю каханне, якое б не аказала на мяне ўплыў. Ну, все мои каханні зрабілі на мяне вялікі, моцны, пранізлівы ўплыў. Я думаю, што ўвогуле каханне гэта самае галоўнае, самае для мяне важнае асяроддзе, якое мяне вельмі падпітвае, насычае. І таму я заўсёды знаходжуся ў стане нейкай закаханасці. І ўсё, што я пішу, яно гэтым вельмі прасягнута. Нават калі гэты верш пра, не ведаю, пра вайну, альбо пра страшныя падзеі, якія адбываюцца вакол. Гэта заўсёды там ёсць важныя для мяне зразумелыя адсылкі, важныя працягнутыя такія нітачкі да гісторыі кахання, якое ідзе паралельна з гэтым. Частка чацвёртая. Месца. Я думаю, што у мяне ёсць адно такое месца, гэта прастора маіх сноў. Я больш за ўсё на свеце люблю спаць, мне такія цікавыя сны, што мне ніколі ў жыцці не хацелася прасыпацца. Нават калі мяне чакалі нейкія цікавыя, прыемныя падзеі, ну, можа, толькі ў самым раннім дзяцінстве, калі быў дзень народзінаў. Увесь астатні час я хацела, чтобы мяне заставілі ў пакоі, я проста магла спаць. І вось прастора маіх сноў, яна самая насычаная, самае цікавае, гэта месца, куды я вяртаюся заўсёды з вялікім задавальненнем. Вось гэта маё месца сілы заўсёды. І я вельмі люблю Віцебску, якім нарадзілася. Я лічу яго таксама вельмі моцным месцам, якое на мяне паўплывала. Я люблю Мінск, таму што ў ім я пражыла большую частку жыцця, і там здарылася са мной шмат усяго, але я насамрэч не прывязана ні да якога месца, у тым ліку і да Берліна, які вельмі люблю і ў якім зараз жыву. Я прывязана да сваіх сноў. Я хачу спаць. Пакладзіце мяне спаць, усё. І там так класна, да. Да, сны паўтараюцца заўсёды. Я вяртаюся да вялікай ракі, такой, як у Віцебску ў дзяцінстве, да гор і халмоў, якія таксама ёсць у Віцебску. Мне падаецца, што гэта такі Віцебск, але Віцебск такі са сноў, якога не існуе, можа, які існаваў шмат год таму назад, не пры маім жыцці. Вось я бачу яго заўсёды такім чароўным, цікавым, незразумелым, і ў ім нават вельмі часта ёсць мора. Сны я намагаюся запісваць, калі яны сапраўды цікавыя, з задавальненнем нагаворваю іх сабе на дыктафон, і большасць маіх запісаў у тэлефоне гэта расказаныя сны, таму што мне падаецца, конечно, расказваць людзям сны гэта зусім негуманная такі занятак. Па-першае, ніхто не зможа гэта зразумець, па-другое, это проста вельмі нудна слухаць кагосьці, хто тебе распавядае свае сны. Але для самой сябе мне вельмі важна іх захоўваць.
Думаю, да, канешне, сны перацякаюць у паэзію, як і жыццё, як і ўсё навокал. Ну яно так я не магу адслежваць, што туды ў гэтую паэзію нацякае і якім чынам ён туды трапляе. Неяк яно сунецца і прасоўваецца патрошку. То адно, то другое, то трэцяе ўлезе, то са сна, то з жыцця, то каханне гэтае, як заўсёды ўвапрэцца. Ну, карацей, увесь час штосьці ў паэзію лезе. Частка 5. Смерць. Я думаю, што са смерцю у мяне такія цікавыя адносіны. Мне заўсёды ёсць адчуванне, што калі так закончыцца адзін пэўны этап жыцця, я адчуваю, што я памерла. Насамрэч, я не перабольшваю, гэта такое моцнае адчуванне. Я не магу вярнуцца да сябе ранейшай, я не памятаю гэтага чалавека, і мне ён не цікавы. І я перажывала некалькі разоў такіх вялікіх этапаў, калі я проста, я нават не магу пракаментаваць, чаму я так зрабіла у той перыяд да маёй апошняй смерці. Чаму я была такой, а не іншай? Вось, і ў мяне ёсць такая моцная упэўненасць, што вось гадоў 5 назад я памерла, а зараз я жыву, і гэта жыццё такое зусім іншае, зусім. І я не магу адказваць за чалавека, якім я была 5 год таму назад. Я яго не ведаю. Частка 6. Хобі. Я проста шмат усяго люблю ў жыцці, і так мне ўсё цікава. Я заўсёды чымсьці займаюся, то адным, то другім. І я нават мне няма хобі. Проста мне хобі гэта проста ўсё жыццё, гэта адно нейкае суцэльнае хобі, і заўсёды яно мяняецца кожныя некалькі месяцаў. Але я якраз сёння размаўляла з сябрам, і вось всё, што я люблю, всё, што ў мяне такая вялікая адыкцыя, гэта тое, што я вельмі люблю кніжкі. І калі яны ёсць у хаце, я тады магу жыць, а калі кніжак няма, то мне неяк неутульна, мне не хапае вельмі. Гэта нейкая такая мая, нейкі панцыр. Вось, і зараз у сваіх вандроўках у жыцці, якое я жыву зараз у Берліне, мне вельмі мала рэчаў, і я намагаюся не абрастаць імі, а кніжкамі абрастаю. І яны з'яўляюцца аднекуль, і я купляю іх, хаця грошай няма. Вось кніжкі гэтыя паганыя, вось, запаланілі ўсё жыццё. І сёння мы размаўлялі з сябрам, і я кажу, а што мне рабіць? Я наркотыкі не ўжываю, алкаголь не люблю. Мне ж павінна быць нейкая такая, непалезная звычка. Вось я купляю кніжкі. А сябар сказаў, гледзячы на мае палічкі, ён сказаў, лепей ты ўжо ўжывала наркотыкі, яны б хаця б не займаюць месца. Вось усё, што я магу сказаць пра свае любімыя заняткі. Апроч таго, што я заўсёды альбо граю музыку, альбо пішу што-небудзь, альбо стаўлю спектакль, альбо проста размаўляю з людзьмі, але заўсёды гэтыя размовы і адносіны і любая форма ўзаемаадносін для мяне гэта ўсё роўна некая такая вось серада, якая мяне падпітвае вельмі для таго, каб акунуцца, нырнуць у нейкую з гэтых творчых галін, якія для мяне вельмі важныя. Музыка, літаратура і тэатр. Вось, усё падпарадковваецца гэтаму так ці інакш. Частка 7. Іншы пісьменнік. У меня есть шмат любимых паэтаў і пісьменнікаў, но я не ведаю, хто на мяне паўплываў, не магу сказаць. Ніхто. Кожны па-свойму, усе разам. Штосьці занеслі ў мяне нейкую сваю інфекцыю. Безліч, іх безліч. Я скажу, што я вельмі проста захапляюся адной цудоўнай паэткай, якая для мяне з'яўляецца проста такім нейкім цудоўным чалавекам, за якім я назіраю з вялікай павагай і захапленнем. Гэта Таня Скарынкіна. Я не магу сказаць, што яна на мяне ўплывае, але яна вельмі моцна мяне ўражвае. Частка 8. Няўдача. Мне так хацелася б быць канкрэтнай, і насамрэч я заўсёды забываю усе цікавыя гісторыі, но я такі няўклюжы чалавек. У мяне заўсёды што-небудзь ламаецца, валіцца з рук, я кудысьці правальваюся. Усё маё жыццё гэта такая чарга смешных, не смешных, нейкіх драматычных правалаў, але калі я
потым пражываю іх, мне робіцца вельмі смешна. Я заўсёды бачу сябе збоку як містера Біна ці Чарлі Чапліна. Ну заўсёды я адразу, калі са мной это адбываецца, я ўжо бачу, як я бягу на гэты прыпынак, спазняючыся на там апошні аўтобус, я бачу, як бяжыць містер Бін збоку. Вось, і я думаю, што проста ўся гэта чарга правалаў і ёсць маё жыццё, і ўсе яны вельмі класныя, смешныя. Вы бы вельмі смяяліся, калі б я іх расказала, но я ні чорта не памятаю ўвогуле. Проста памятаю, што я гэта неяк так весела, аптымістычна пражываю. Но мне не так добра атрымліваецца быць сур'ёзнай, і самаіранічнасць падаецца мне, ну, такая важкая моя рыса характару, але яна таксама яна вось проста яна так нарадзілася менавіта з-за таго, што я заўсёды кудысьці правальваюся. Гэта проста мой метад выжывання, бо без гэтага я б, пэўна, мне б не было ў гэтым свеце, калі б я не уяўляла сабе, весь этот мульцік збоку, не глядзела з нейкай іроніяй і не каментавала гэта неяк іранічна, тое, што адбываецца. Ну, ёсць, конечно, сітуацыі, у якіх ніякая іронія не выратоўвае. Да, яны бываюць. Ну, не так шмат іх. Да. Частка 9. Праца не пісьменніцай. Я працавала санітаркай у шпіталю, і мне падаецца, гэта класная праца. І я нават шкадую, што яна была не так доўга ў маім жыцці, таму што гэта важна бачыць людзей і ў такім сумным стане, і ў трагічным, і дапамагаць хаця б чымсьці маленькім. Гэта была вялікая для мяне важная практыка. Вось, але яна была недоўгая, можа, нейкае лета. Я працавала так. А потым увесь час прыйшлося бегаць па гэтых творчых усіх працах. А зараз я хацела б знайсці што-небудзь не звязанае з творчасцю, каб трошку знізіць за такія вялікія запатрабаванні да самой сябе, каб трошку разгрузіць камп'ютар свайго мозга, даць яму трошку адпачыць. Думаю, чым бы заняцца такім. Можа, высаджваць сады, можа, проста месці падлогу. Буду шукаць. Частка 10. Алкаголь. Я ўвогуле не люблю алкаголь, і мне не падабаецца гэта адчуванне п'янасці. І мне падаецца, гэта такая марная трата часу і жыцця, і здароўя, і гэтак далей. Але я вельмі люблю алкаголь за яго вось гэту сацыяльную змазку, тое, што яна дае магчымасць размаўляць з рознымі людзьмі на розныя тэмы. Мне падаецца, проста ў маім жыцці было так шмат зусім розных сітуацый. Я шмат праводзіла часоў на практыкі ў вёскі. І маімі сябрамі былі шафёры-дальнабойшчыкі, трактарысты, і не ведаю, вясёлыя і сумныя алкашы, нейкія такія сябры з крымінальнага свету, нейкія сябры са свету такіх мажораў. І гэта ўсё, мне падаецца, так пашырае светапогляд, ты бачыш розных людзей, сябруеш. Увогуле размова з кожным асобным чалавекам, гэта новы свет. І калі мне вось якраз на адной з практык было такое жыццё, што я жыла ў кватэры аднаго знаёмага шафёра-дальнабойшчыка, і мы бухалі спірт-раяль, і гэты на шафе у мяне стала цэлая батарэя з гэтых спіртоў, з гэтых бутэлек. Я зараз узгадваю гэты час не толькі як марную трату здароўя ў сваім дзікім юнацтве, але як вельмі карысную для сябе такі здабытак класных типажэй, класных гісторый, які б не даведалася ў іншай сітуацыі. І не піць гэта быў не варыянт, тады б людзі не раскрыліся, не паказалі б сябе з розных бакоў. Мне падаецца, гэта была такі класная такая трошку ахвяра сваім здароўем, але яна дала мне такое поле для назірання над рознымі цікавымі чалавечымі лёсамі і тыпажамі. Вось. Но я не заклікаю нікога ўжываць алкаголь. Думаю, што гэта вельмі некарысна. Частка 11. Падзея ў свеце. 14 год мы вельмі тады часта бывалі ва ўкраіне з серабряным весельем, і шмат канцэртаў там гралі, і гэта краіна адкрылася для нас як вельмі сяброўская, шчырая, родненькая, шмат сяброў было там. І калі, канешне, пачалася вайна ў 14 годзе,
і нашы сябры тэлефанавалі і пісалі нам там з Марыюполя пад абстрэлаў. Ну, гэта было настолькі ашаламляючая з'ява. Вось гэта быў момант, калі я для яго пазначыла для сябе так, што гэта быў момант, ну, калі я адчула сябе дарослым чалавекам у рэшце рэшт. Таму што, ну, я зразумела, што да гэтага жыла ў вельмі бесклапотным свеце, хаця ў ім былі розныя страшныя рэчы, і там дзесьці нам даводзілася быць у інтэрнатах і дзіцячых дамах, ну, выступаць і проста размаўляць, сутыкацца з несправядлівасцю, з нейкімі там гэтымі все вулічныя бойкі, там справы, калі даводзілася трапляць там у пастарунак, да, ментоўскі, там ці яшчэ што, ці нейкі там страшны гэта ўсе сябры, якія гінулі ад перадазіровак і гэтак далей. Ну, карацей, жыццё не было зусім такім ружовым, сімпатычным і бесклапотным. Але калі пачалася вайна, я зразумела, што ўсё ж такі ў большасці сваёй яно было якраз такі ружовым і бесклапотным. І бац, раптам яно проста, ну, ўсё перавярнулася з ног на галаву. Ну, карацей, вось гэта быў такі паваротны момант у маім жыцці. Я больш тады, мне падалося, не магла спяваць пра тыя тэмы, якія былі да гэтага часу важнымі для мяне. Змяніўся такі ракурс, позірк змяніўся на ўсё. І мір стаў куды больш сумным і менш прыдатным для іроніі. Таму што праблемы змясціліся з майго асабістага светапогляду, з маіх асабістых нейкіх перажыванняў, там каханне, некаханне, сябры, там нейкі такія гісторыі побытавыя, а бац, і ўжо ўсё вельмі касмічна, страшна і тычыцца рэчаў больш сур'ёзных і бескампрамісных, жудасных. Карацей, да, больш 14-й год. І потым ужо не было весела, больш потым не было, а больш з кожным годам рабілася ўсё больш сумна, сур'ёзна і страшна. Частка 12. Дзіця. Ну, я упэўнена, што гэта ў кожнага свой такі асаблівы шлях, і я ніяк не рамантызірую вобраз дзяцей. Я разумею, што гэта вельмі складаная гісторыя для кожнай жанчыны, якая займаецца творчасцю. І разумею кожнага, хто вырашыў не нараджаць дзяцей, і думаю, што гэта неблагая думка. Але я нарадзіла 2 дзяцей, і яны мои вялікія сябры і настаўнікі. І мне падаецца, што гэта наадварот, ну, яны мой галоўны антыдэпрэсант, мой галоўны выратунак у гэтым свеце. Я апіраюся на іх, менавіта яны даюць мне нейкую моц выжываць і не здавацца. Яны мудрыя, весёлыя, цудоўныя, яны падкідваюць розныя праблемы, якія робяць мяне мацней. І мне падаецца, што дзеці гэта такі хрысціянскі трэнажор, які дазваляе вельмі моцна накачаць нейкія сардэчныя і іншыя мышцы, даюць моц. Вось я ім вельмі ўдзячна, шчасліва гэтаму факту, што ў мяне ёсць 2 цудоўныя дачкі. Ці неяк уплываюць дзеці на творчасць? Гэта такое пытанне, якое тычыцца амаль усіх людзей. І калі вось яны толькі нараджаюцца, патрэбны такі дагляд за імі, такая ўвага пільная, моцная. І што, можа, у гэты час творчасць можа неяк суцішыцца, адступіць на другі план, на трэці, ці ўвогуле знікнуць. І вось у мяне пра гэта зусім такое сваё меркаванне. Я проста не ідэнтыфіцырую сабе як паэтку, ці пісьменніцу, ці, не ведаю, спявачку, альбо музыкантку, альбо тэатральную рэжысёрку. Я ўвогуле проста насалоджваюся жыццём як такім працэсам творчасці, якой ніколі не спыняецца. Пішу я, не пішу, якая розніца? Я назапашваю тым часам розныя эмоцыі, розныя цікавыя назіранні, якія застаюцца ў мяне ў душы, ў галаве, ў сэрцы. Я, калі не пішу вершы, дык стаўлю спектакль, калі не стаўлю спектакль, дык нешта музіцырую, калі не раблю гэтага ўсяго, я размаўляю з людзьмі, назіраю за сабой, за светам, за дрэвамі. І гэта ўсё таксама вельмі такі цікавы творчы працэс. Таму я нават не памятаю, ці пісала я тады, ці не пісала. Ну, я дакладна памятаю, што творчасць не спынялася ні на хвілінку, таму што, ну, нават вось гэта таксама пранікненне ў свет дзіця, таксама нейкая дзіўная творчасць. Гэта такі досвед вельмі своеасаблівы, якога няма, якога не было да гэтага часу, якога не будзе потым. І для мяне заўсёды быў такі
класны момант, вельмі натхняючы з фільма Андрей Рублёў. Там ёсць такі момант, што быццам бы па такім міфе Андрей Рублёў 7 год не маляваў. Калі так сталася, да, што ён стаў з яго загінуў чалавек, і ён, ну я так як памятаю, расказваю, і ён 7 год не пісаў ікон. І я думаю, ну ён маўчаў 7 год, а чаму я не магу памаўчаць 2 гады, ці год, ці некалькі месяцаў. Увогуле не павінна нічога рабіць праз нейкі такі высілкі. Я раблю толькі тады, калі нешта нараджаецца, вось як дзіця, і павінен прайсці нейкі час, такі свой час. Я ўвогуле сябе не траплю і нікога таксама. Проста такая творчасць без перапынку. Частка 13. Грошы. О, да, пытанне грошаў вельмі важнае. У кожным жыцці, пакуль мы жывем у нейкім такой сацыяльнай структуры, гэта думка пра іх уплывае на ўсіх. І я думаю, што я заўсёды імкнулася зарабляць грошы. І мои такія першыя грошы да мяне прыйшлі такім чынам. Я жыла каля пункта прыёма стеклатары у Віцебску, і якраз усе такія цудоўныя людзі, якія прыносілі гэту шклатару, туды здавалі, яны адразу ішлі ў краму, якая была недалёка адтуль, бралі алкаголь і выпівалі яны з усімі тымі, хто стаяў каля гэтага пункта прыёма, сваімі іншымі сябрамі, якія стаялі ў чарзе, таму што чэргі былі неверагодна вялікія. А я жыла якраз у дамку побач, і мне было гадоў 7, можа 8, і я збірала гэтыя бутэлькі, стаяла гэту чаргу, здавала іх. Вось гэтыя адзінокія такія бутэлькі, якіх ужо гэтыя цудоўныя напіўшыся людзі не маглі ўжо стаяць такую вялікую чаргу, каб здаць 2-3 бутэлькі, якія яны выпілі з сябрамі. І яны уходзілі, а я збірала іх, здавала і ішла ў краму купляць кніжкі, у кніжную краму. Я здавала шклатару для кніжак. І я зараз таксама ўсё працую і купляю гэтыя паршывыя кніжкі. І думаю, што ўжо трэба перапыніцца вам усім выдавецтвам, таму што я ўсе скупаю і працую, і грошай ўсё няма. Ну, то есть яны ёсць, а потым іх бац і няма. Усё гэта вінавата выдавецтва і класныя кніжкі, якія выдаюць пісьменнікі, гэтыя паэты. Думаю, што нам всім трэба трошку суцішыцца, бо з такімі тэмпамі мне ніколі не будзе грошай, і я не куплю себе ні паліто прыгожае, аб якім мару шмат год, ніколі мне не было італьянскіх ботаў, ніколі мне не было класнай хімічнай завілкі, пра якую я ўсё мару, таму што ўсё гэта кніжкі. Вось, супыніцеся, творцы і выдавецтвы. Дайце мне зарабіць грошы і патраціць іх на адзёжкі. Частка 14. Боль. Я думаю, што ўсё, што я пішу, я нават не маю смеласці такой сказаць, што гэта нейкая там такая творчасць, літаратура, таму што я насамрэч займаюся толькі адным. Я намагаюся неяк суцешыць боль. Як я ўжо казала, як неуклюжы чалавек, заўсёды трапляю ў нейкія непрыемныя сітуацыі, і боль гэта такой мой натуральны стан. Я заўсёды кепска. Вось. І балюча, і страшна, яшчэ яго так перажываю моцна, я не магу жыць, проста не магу дыхаць, калі мне балюча. Я проста бачу адзін толькі выхад, мне толькі можна памерці, а ўсё астатняе мяне не выратуе ніяк, толькі штосьці зусім знікненне поўнае можа выратаваць, суцешыць гэты боль. І я настолькі моцна яго перажываю, і гэта са мной такі стан адбываецца амаль што не ведаю 80% жыццёвага часу. І вось калі ён адбываецца, то я бачу толькі адно выратаванне. Я, напрыклад, адразу пішу песню, альбо верш, альбо тэкст, альбо хутка бегу на рэпетыцыю, хапаюся за музычны інструмент. Гэта такая моя хуткая дапамога, гэта моя тэрапія, гэта мой псіхатэрапеўт і псіхіятр у адным флаконе. Карацей, гэта маё адзінае выратаванне, моцнае і класнае. Таму нават калі мне кажуць, гэта там дрэнны верш, альбо дрэнная песня, не цікава, гэта там не мастацтва. Я кажу, ідзіце ў сраку. Гэта я была выратавана на той момант, і мне гэта дастаткова. Усё астатняе для мяне ўжо не мае ніякай вагі. Я вельмі рада, калі камусьці гэта таксама дапамагло, а калі не дапамагло, гэта значыць, чалавеку патрэбны іншыя нейкія там лекі. Вось, а гэта мікстура не падыходзіць. І гэта не крыўдна, гэта проста не павінен кожны чалавек
як піць аспірын. А можа чалавеку не трэба гэта там нейкі там, не знаю, лапірамід, які там ад паносу выратоўвае. Чалавеку трэба нешта іншае, а мне вот трэба ад незварэння там страўніка, штосьці. І вось я гэта пра незварэнне гэта напісала, выратавала сябе. Раю ўсім, у каго таксама са страўнікам праблема, альбо там з галавой. Вось. Частка 15. Погляды, перакананні, вера. Ну, я заўсёды адчуваю боскую прысутнасць у гэтым свеце, але мне неяк няёмка пра гэта казаць. Гэта можа такі вельмі асабістае адчуванне, занадта прыватнае, таму мне не хацелася б пра гэта так выказвацца і развіваць гэту тэму. Безумоўна, я веру у Бога і удзячна яму за тую дапамогу, за тое выратаванне, якое ён мне дае, за тую моц. Я думаю, што шмат тое, што здарылася ў свеце за апошнія 10 год, я б не смагла перажыць, калі б у мяне не было моцнага даверу і веры. І таксама я веру ў тое, што чалавек мацнее за самого сябе, за тое уяўленне аб сабе, якое ён мае, нашмат мацней. І веру таксама, што ён адначасова, кожны чалавек настолькі бездапаможны і хрупкі, што мяне нічога не здзіўляе з таго, што робяць людзі. Нават самае страшнае мяне не здзіўляе, таму што я бачу, што чалавек такая бездань, у якой можа быць змяшчацца ўсё, што заўгодна. І страшнае, і немагчыма цудоўнае, такое святое. Ну вось і гэты светапогляд дазваляе мне нічога не чакаць ад людзей і не здзіўляцца, не асуджаць, наколькі магчыма, і любіць, наколькі магчыма. Вось. Канешне, я намагаюся быць вегетарыянцам. І я такі вегетарыянец, рэсайклінгіст. Я прыдумала такі тэрмін. Я займаюся рэсайклінгам, то бок, калі мои дзеці не даедаюць курыцу, якую я ім зрабіла, то я яе даем, каб курыца не зусім ужо дарэмна пражыла сваё жыццё і памерла. І вось такая моя некая неуклюжая сістэма погляду. Таксама я веру у салідарнасць і ўзаемадапамогу. Бачу яе шмат людзей, бачу, што людзям яна патрэбна. Веру, што шмат каму вельмі патрэбна дапамагаць адзін аднаму. Ёсць такая патрэба ў чалавека. Ёсць такі акадэмік Фреймсон, ён прайшоў ГУЛАГ, прайшоў другую сусветную. Ён казаў на ўзроўні такой філасофіі антрапалагічнай тэорыі яго, тэорыі такой больш біялагічнай. Ён казаў, што чалавек, такой яго проста выраз, чалавек па сваёй прыродзе добры. Абставіны могуць быць рознымі, захворванні могуць быць розныя, псіхічныя. А сам чалавек, калі ён нараджаецца, ён па сваёй прыродзе добры. Я ў гэта вельмі моцна веру. Раздзел 2. Творчыя прыёмы. Частка 1. Паэтычныя рытуалы. Я ведаю, што моя галава, яна як камп'ютар, не можа змяшчаць адначасова дзве задачы нейкія, не можа вырашаць іх. Таму мне вельмі важна, каб мне не было нейкай задачы, і тады я магу пісаць, неяк асвабадзіць галаву. Гэта вельмі важна для мяне. Але з другога боку, я люблю трошку, калі жыццё такой робіць ціск на мяне. То бок, напрыклад, лепш за ўсё мне пішацца, не ведаю, там, на лекцыі ў інстытуце. Калі трэба штосьці іншае рабіць, а мне рабіць гэта не хочацца, тады я бяру і пішу адразу шмат. Альбо на нейкім дрэнным канцэрце, дзе не прыгожая музыка, я пачынаю ў галаве адразу сачыняць штосьці тое, што мне спадабаецца, альбо нейкія радкі ў галаве круцяцца. А так, увогуле, у мяне ўсё вельмі спантанна. Бац, і нарадзілася неяк само па сабе, і тады ўсе іншыя задачы я выпіхваю з сваёй галавы, і нешта льецца, і адбываецца само сабой. Але калі трэба напісаць, тады мне, конечно, трэба проста ўсё выкінуць, ўсё закрыць, іншыя задачы з галавы выкінуць. І пайсці лепей у якое-небудзь люднае і вялікае месца, дзе я не змагу размаўляць сама сабой і займацца пракрасцінацыяй, а сяду і буду пісаць. Частка 2. Ці ёсць у паэзіі момант самапрымусу або радкі прыходзяць самі. Часам бывае так, што нешта праходзіць само.
А часам бывае так, што садзішся, пішаш, абы што, а потым з гэтага вылазіць нешта цікавае, проста нейкі адзін радок, які потым вядзе зусім думку ў іншы бок і выводзіць да чагосьці цікавага. Але стараецца і так, што сядзіш і нічога не высядзіш. Таму, канешне, усе аўтары любяць, калі яно так само прыйшло, звалілася і класна. Але трэба, канешне, прызнаць, што бывае так, што нічога і не народзіцца добрага. І ты сядзеў дарэмна. Ну, а што, трэба нейкай дарэмна пасядзець час ад часу? Таксама нейкая такая практыка вельмі такое смірення нейкага, цярпення, таксама добрыя якасці для любога чалавека, які працуе, неважна над чым. Частка 3. З чаго пачынаюцца вершы? Вершы пачынаюцца з нейкага вобраза, з нейкага радка, які ўзнікае ў галаве. Нейкая трапная метафара, альбо проста нейкае важнае слова, нейкае эмацыйна напоўнены нейкі радок, адзін ці два, нейкая ўдалая рыфма, якая зачапілася і круціцца ў галаве. Ну, нейкі такі маленькі каменчык, які потым быццам бы ў галаве абцёсваецца вадой, скругляецца, прымае іншую форму, абрастае чымсьці, нейкімі іншымі ракавінкамі, малюскамі, як у вадаёме. І быццам бы, вось я кажу, ўсё збіраецца ў галаве, як нейкім такім, як у бакі са смеццем, альбо такім валізкі нейкай, якую запіхвалі ўсё, што дома валялася і ўвогуле, што знаходзілася. А потым, калі ёсць адно, вось гэта як ключ працуе, як такое моцнае тыц, і ўсё тады, што з валізкі пачынае вылазіць, прыміряцца, так вось гэта сюды падыходзіць, гэта не, а гэта таксама сюды. Нейкі таксама славечкі, нейкія параўнанні, нейкія вобразы. Ну, мяне насамрэч, канешне, падштурхоўвае да гэтага нейкае перажыванне, нейкая моцная эмоцыя. І кожная гісторыя, кожнага верша мае сваю такую папярэднюю гісторыю. Чаму менавіта я пачала яе расказваць зараз? Гэта заўсёды моцны эмацыйны, узрушаны стан. Ну, проста бывае, што ён зусім пра іншае, ну, зусім не пра гэта. Напрыклад, здараецца нейкае цудоўнае каханне, а верш атрымоўваецца пра лісты з турмы, хаця гэта зусім тут ні пры чым. Ну, напрыклад, апошняя песенька, якую я пісала, тэкст, яна нарадзілася так, што моя сяброўка Ліна Хесіна, цудоўная мастачка з Берліна, сказала мне такі факт, што паўсюль лічыцца і пішацца адно і тое ж ва ўсіх крыніцах, што чалавечая душа важыць 21 грам. І што яна палезла шукаць, што эквівалентна 21 граму, і што столькі роўна важыць 2 пакетика гарбаты. І так нарадзілася песня, у якой пералічваецца, з чаго складаецца чалавек. З 206 касцей, са 100 дрэнных навін, з 2 пакетикаў гарбаты і гэтак далей. Там такі ідзе пералік. Проста мяне зачапіў гэты факт, і ён выклікаў нейкія эмоцыі, а насамрэч песня пра сустрэчу, якая калі-небудзь адбудзецца аднаго чалавека з другім чалавекам. Калі-небудзь. Вось. І гэта зусім не пра 2 пакетика і не пра душу. Пра ўсё на свеце і пра сустрэчу. Але менавіта вось гэта быў такім ключікам, які адчыніў гэты замок. У маёй галаве, з якой адразу пасыпаліся розныя эмоцыі, факты і перажыванні. Частка 4. Што прываблівае больш, працэс ці вынік? Я люблю і працэс, і вынік, і вельмі люблю дзеліцца вынікам з іншымі людзьмі, таму што, як я казала, для мяне гэта заўсёды нейкая такая псіхатэрапія, і мне шчыра падаецца, што яны можа камусьці таксама быць дарэчы, што можа прыйсціся якраз, што я камусьці прачытаю гэты верш, які узняў мне настрой, і камусьці таксама стане лепш, альбо я падзялюся нейкім сумным, пранізлівым вершам, і хтосьці таксама пражыве сваю боль праз яго, хутчэй яе выжыве з свайго сэрца. І вось таму я вельмі люблю і сам працэс, і вынік. А менавіта таму, мне падаецца, я і пачала спяваць песні і быць больш нейкія часы свайго жыцця больш сонграйтерам, чым паэткай, таму што калі ты спяваеш песні, ты можаш якраз такі дзяліцца імі больш шырокім колам людзей, і музыка дадае, узмацняе і робіць такі мосцік ад цябе да слухача. Я так і іншым часам кажу, што я цынічна выкарыстоўваю музыку як
такі спосаб, каб прачытаць свае вершы. Але калі ідзе сам працэс, гэта настолькі кайфовы, ён настолькі для мяне моцны, што я не ведаю, з чым яшчэ параўноўваць, акрамя не ведаю нікага такого аргазма. Гэта вельмі моцнае адчуванне, якое мяне проста пераварочвае. І я не магу ў гэты час займацца нічым іншым. І мне падаецца, што калі мяне перарваць у той час, калі я пішу, мне падаецца, я магу прыбіць, магу трэснуць. Могу быць вельмі злой тады і грубай, і так сказаць, што паставьце мне в пакое. Магу быць злой, да. Таму што гэта проста немагчыма, калі мяне з гэтага стана хтосьці пытаецца вынуць на нейкія іншыя справы, менш значныя, чым зараз тое, што я пішу верш. Гэта немагчыма перапыняць. Гэта бесчалавечна. Частка 5. Ці ёсць у паэтаў здольнасць прадбачыць? А мне падаецца, што ёсць, але мне не хацелася б гэта так паглыбляцца, таму што мне падаецца, што вось эта тэма, што паэт усё прадбачвае, што ён так тонка настроеная антэнка. Гэта, можа, так яно і ёсць. Але я думаю, што калі мы пачынаем з гэтым насіцца, то мы перабольшваем сваю такую значнасць і думаем, вось мы такія тонкія натуры. А мне падаецца, не трэба ўвогуле пра сябе думаць як пра тонкую натуру. Трэба шмат працаваць, трэба быць такім чалавекам з нейкім такім здаровым поглядам на сябе і на абставіны, і не насіцца з сабой як з антэнкай. Я не антэнка, я нармальна мыю посуд, раблю суп, люблю гуляць у футбол, не ведаю што, займацца спортам. Вось. Частка 6. Ці мусіць паэзія рэагаваць на актуальныя падзеі? Мне ўсё вельмі марудна адбываецца ў жыцці. Я ніколі ў жыцці не рэагую непасрэдна ў гэты момант. Я заміраю, калі адбываецца штосьці страшнае, і я проста гэта у сябе несу, абдумваю. І мне падаецца, што якраз проста я лаўлю нейкую эмоцыю і перадаю яе у вершы ці песні ці тэксце, нейкую агульную эмоцыю, нейкі агульны подых, нейкую агульную атмасферу, но гэта ніколі не канкрэтная гісторыя, не водгук на падзеі такія, да, у тую ж хвіліну альбо у той же год нават. Вось, таму я ніколі не пісала ні пра вайну, ні пра падзею Беларусі ў 20-м годзе, ні пра беларускую рэвалюцыю. Думаю, што яно прарывалася проста праз час нейкімі адчуваннямі альбо прадчуваннямі. Мне не атрымоўваецца выказвацца літаральна. Гэта не маё моцнае месца. Мне падаецца, што мне ўвогуле не атрымоўваецца неяк рэагаваць на тое, што адбываецца. Не, дакладней так. Я заўсёды рэагую на тое, што адбываецца, але нейкім сваім такім іншым чынам. Таму што калі адбываецца нешта страшнае, мне так рэдка атрымоўваецца нешта страшнае напісаць. Мне наадварот хочацца напісаць штосьці, што дае мне нейкую надзею. Альбо наадварот, калі ўжо перажыта нешта страшнае і быў час адрэфлексаваць гэта ўсё, неяк абдумаць, я магу напісаць на фоне самых добрых і светлых падзей нейкі страшны верш пра нешта жудаснае. І, карацей, гэта ўсё у мяне налаштавана, я зусім не ведаю. Неяк, вось кожны чалавек усё ж такі свая нейкая такая складаная біосістэма, не зусім незразумелая. Мы запісалі з цудоўнай музыканткай з Берліна Галій Чыкіс такі альбом «Прыём», у якім шмат тэкстаў, якія былі напісаны да 20-го года і пасля 20-го года. І для многіх слухачоў дзіўна даведацца, што некаторыя з іх былі напісаны задоўга да падзей. І мне падаецца, у мяне нічога істотна не змянілася пасля 14-го года ў маім светапоглядзе і ў тэмах, якія ёсць у маёй паэзіі. Таму, да, падзеі заўсёды, ўсё, што адбываецца ў свеце, оно адбіваецца, але як, я не ведаю. Частка 7. Што найперш, сэнс ці форма? Найчасцей за ўсё я адразу пішу песню. Калі я пішу песню, я ведаю, што гэта будзе песня, і словы прыходзяць да мяне адразу з нейкай рытмікай і мелодыяй. Рэдка так адбываецца, што я пішу проста верш,
а потым неяк нацягваю на яго музыку. І гэта не самыя лепшыя варыянты. Гэта не самыя мае ўдалыя песні. Вось найчасцей за ўсё у мяне складваецца нейкае адразу адчуванне, што гэта песня. І у яе нейкая зусім нейкі іншы арамат, нейкая іншая структура, чым у верша. А зараз у мяне такі ёсць цікавы досвед, калі я не думала песеннай структурай, а просто пісала вершы і не думала аб тым, што іх можна неяк далучыць да музыкі і ўвогуле спалучыць з музыкай. А атрымалася так, што мой вялікі сябар Сергей Навіцкі, такі электронны музыка, ён зрабіў шмат музыкі, з якімі гэтыя вершы добра пасябравалі. І зараз мы зрабілі праект Віцебск, якім менавіта я чытаю вершы і гучыць музыка Сергея. І вось гэта такі быў досвед, што я думала вершамі, а потым яны аказаліся добра гучаць і з музыкай, але гэта чужая музыка, не мая. Частка 8. Пісьменніцкія страхі і як іх перамагчы. Я, па-першае, не вельмі люблю такія асабістыя нейкія рэчы, раскрывацца. Вось гэта ўсё амаль не раблю. Я расказваю і паказваю тое, што можна. А што нельга, не паказваю, не расказваю ні ў вершах, нідзе. Вось. А пра крытыку я не чытаю, таму я і не баюсь. Проста не чытаю, не лічу гэта для сябе магчымым. Проста не чытаю ўсё. І таму мне не страшна. Няхай што хочуць, тое кажуць. А пра страх чыстага аркушу я вельмі добра гэта разумею, але я знайшла, як яго перадолець, я проста пішу всякую бязглуздзіцу. Пішу, вось ён уже не чысты. А там бывае, што сярод гэтай бязглуздзіцы якраз і ўсплыве нейкая добрая думка. Ёсць такая добрая, простая, вельмі класнай, таксама вельмі тэрапеўтычнай практыкі, якія вядомы ва ўсім кожнаму. Просто пісаць нейкі такі поток, які ідзе з тваёй галавы, усё, што захочаш, і намагацца нават, каб ён быў больш заблытаным, больш непрадказальным, не выказваць свае думкі, а менавіта пісаць некае смецце, якое цябе в галаве бродзіць зараз, пазбавіцца яго. І гэта вельмі дапамагае. І ліст запоўнены, і галава неяк так больш робіцца ачышчанай. Частка 9. Чарнавікі. Я сачыняю неяк адразу ў галаве большую частку тэкста, і мне не трэба запісваць. Запісваю я ўжо, каб потым, калі яна склалася ў нейкую структуру, нейкія радкі, можа так запісваю, хутчэй, каб пабачыць гэта збоку, альбо падзяліцца з кімсьці. А так я раблю гэта ў галаве, але ўсё ж такі, калі я запісваю, нават першы гэты варыянт, у мяне заўсёды з сабою нататнік, заўсёды з сабой асадка, я пішу проста рукамі спачатку, перад тым, як перанесу потым праз клавіатуру у тэлефон, напрыклад. Так пісаць рукамі гэта вельмі важна. Я не ведаю нават чаму, я не магу растлумачыць гэта, но гэта важна. Гэта як збіраць рукамі ягады. Калі ты збіраеш пры дапамозе нейкіх прыстасаванняў, гэта атрымліваецца нешта іншае. Як вязаць вручную сваімі рукамі шалік. Ён іншы, чым куплены ў краме. Потым я внашу шмат правак, а потым я магу гэта ўсё ўвогуле перапісаць. Вось, чарнавікі я стараюся не захоўваць, выкідваць у сметніцу, не забарахляцца. Карацей, вось так я пішу. Амаль няма ў мяне нейкіх чарнавікоў, яны ўжо ўсе спаленыя. Частка 10. Першы чытач. У мяне першы чытач гэта мая дачка Ульянка, старэйшая дачка. Яна дастаткова іранічная, крытычная, і прытым яе крытыка, яна ідзе з такой пазіцыі любові. Калі яна хоча сказаць штосьці, нават непрыемнае, яна так кажа ўсё роўна, таму што яна хоча, каб было лепш. І гэта самая цудоўная крытыка. Я думаю, што ўвогуле казаць што-небудзь людзям, калі ты не кажаш з пазіцыі любові, то лепей проста пайсці і нічога нікому не казаць, і проста легче спаць, калі пазіцыі любові няма. А вось у яе яна ёсць, таму яе крытыка это адзіная, амаль адзіная. Мала у каго я яшчэ слухаю крытыку. Вось я слухаю. Яна кажа, як ёсць. А яшчэ такі погляд, канешне, чалавека маладога, які зусім з іншага пакалення і з іншым досведам, і з іншым такім успрыманнем, і вельмі абвостраным пачуццём фальшы і праўды. І гэта цудоўна,
што я маю такога першага чытача. Яна заўсёды першы, хто слухае ўсё, што я напішу. Все песні, все вершы, все спектаклі. Першае я паказваю ёй. Ідэі расказваю. Яна кажа ўсё як ёсць. Калі скажа дрэнна, то трэба перарабіць. Калі скажа класна, то можна рабіць далей. А малодшай дачцэ я нічога не паказваю, таму што яна бескампрамісны крытык. І таму я, як я ўжо казала, пазбягаю бескампраміснай крытыкі і ёй нічога не паказваю. Частка 11. Ці бывае няёмка за ранейшыя вершы. Да, ну мне ёсць такі момант, што мне не падабаецца тое, што я пісала раней. Гэта мне падаецца таксама вельмі натуральным для кожнага творцы. І я не лічу гэта важным, не лічу гэта цікавым і нават злуюся, калі мне кажуць, што вось раней нам падабалася больш. У тым, што я пішу зараз, можа больш сумнага. А можа у тым, што я пісала раней, было трошку больш вясёлага, хаця насамрэч не нашмат. Я думаю, што для кожнага аўтара натуральна не любіць нейкі іншы перыяд свайго жыцця творчага, а любіць менавіта той перыяд, які ёсць зараз. Таму што ён больш поўна адкрывае цябе зараз, цяпер такім, як ты ёсць. І калі людзі пачынаюць казаць, што любілі больш, напрыклад, вершы нейкага іншага перыяду, ці песні, ці нейкі творы, а тое, што ты зараз робіш, не любяць, то гэта не можа выклікаць сімпатыю аўтара. Альбо гэта павінен быць нейкі такі зусім стоік, дзен-буддіст. Я вельмі злуюся, мне сумна робіцца, калі маім сябрам падабаецца больш тое, што я пісала раней, а тое, што пішу зараз, падабаецца менш. Для мяне гэта такі знак, што мы зараз знаходзімся ў нейкіх іншых сусветах, што зараз яны не ў тым стане, як я, што у нас менш кропак нейкіх, дзе мы перасекаемся, дзе нам ёсць пра што паразмаўляць. І я нават такую недаўна зрабіла для сябе высновы, што мы заўсёды перажываем нейкую траўму. Зараз мы ўсе перажываем нейкую вялікую траўму, якая адбылася ў 20-м годзе, і яна цягнецца дагэтуль. І кожная траўма мае розныя этапы, так і чалавек знаходзіцца у жыцці на нейкім пэўным этапе сваёй траўмы. Зараз яна такая агульная, вялікая, зразумелая кожнаму амаль. А бывае, што проста ты у нейкай сваёй іншай траўме нешчаслівага кахання, нейкага расставання ці нейкай смерці, чаго заўгодна. Чалавек заўсёды ў траўме, і ён знаходзіцца ў нейкім пэўным этапе. Альбо ён этапе злосці, альбо прыняцця, альбо асэнсоўвання яе. Я не памятаю, якія этапы, но яны заўсёды вельмі розныя. І вось калі чалавек кажа, мне твае вершы зараз не падабаюцца тыя, што раней, я думаю, значыць, мы проста ў розных этапах траўмы. Гэта ні аб чым не кажа, ні добра, ні дрэнна пра гэтага чалавека. Гэта кажа, што мне, можа, з ім будзе зараз цяжкавата размаўляць. Можа, і не трэба зараз нам, напрыклад, сустракацца і разам піць каву. Можа, іншым часам, калі я буду ў іншым этапе траўмы, больш прыдатным для нашай размовы. Частка 12. Ці існуе адмысловы паэтычны зрок або слых? Я, па-першае, хачу падзякаваць за тое, што ёсць такі класны выраз, такое класнае паняцце, як паэтычны зрок і паэтычны слых. Я, магчыма, чула пра гэта. Мне падаецца, што гэта вельмі важкая штука, вельмі важная і цудоўная. Да, мне падаецца, што паэтычны погляд на свет і такая увага да тых дэталяў, якія цябе могуць зацікавіць і натхніць, яны ёсць. Яны у кожнага маюць свае асаблівасці, у кожнага свой паэтычны зрок і слых. І мне падаецца, хацелася б сказаць таксама пра паэтычны голас, што мне падаецца, ён так і складваецца з таго адбору назіранняў, з таго адбору фактаў свету і маленькіх з'яў, на які ты звяртаеш увагу. А менавіта вось такі прамень, які ты выпускаеш з свайго ліхтарыка, ён менавіта і ёсць твой паэтычны голас. Як ты, што ты ўбачыў у свеце, гледзячы на тое ж самае, на што глядзеў
хтосьці іншы і бачыў штосьці іншае. Што стала для цябе натхняльным момантам? Гэта ёсць асаблівасць твайго паэтычнага голасу, зроку, слыху, мозгу і гэтак далей. Вось. Мне падаецца, рабіць нататкі вельмі карысная штука. Чалавечая ўвага і памяць ненадзейная рэч, і здорава, калі ў цябе ёсць нейкія такія назапашванні, якія могуць прыдасца ў нейкія моманты. Яны адразу выклікаюць нейкую эмацыйную такую памяць, ты ўзгадваеш сітуацыю, абставіны, людзей, нейкія падрабязнасці. Гэта вельмі класна і важна, але я заўсёды забываю гэта зрабіць. І часам, калі гэта раблю, я вельмі усцешваюся потым, што я зрабіла ўсё правільна, што я гэта запісала. А так я ўсё забываю. Заўсёды ўсё это адбываецца нейкі бягу, а трэба рабіць нататкі. Вось што. Эпілог. 3 парады тым, хто піша. Мне вельмі падабаецца фраза, якую сказаў Стівен Кінг. Ён сказаў, што прафесійнага пісьменніка адрознівае ад непрафесійнага тое, што ён не спыняецца ў жаху, калі бачыць свой першы няўдалы чарнавік. І мне падаецца, гэта важная думка, што нельга баяцца нейкіх неуклюжых і нетрапных, недобрых момантаў на пачатку любой справы, а проста пераадолець гэта, ісці далей, і штосьці атрымаецца, а потым трымаецца яшчэ штосьці больш лепшае альбо іншае. Вось. І мне натхняе гэтая фраза, таму што я, канешне, хвалююся, баюся, што гэта ўсё я нарабіла нейкую фігню, а трэба, канешне, не баяцца. Но это так я сабе больш кажу, чым каму іншаму. Вось. І яшчэ мне вельмі дапамагае, калі я не думаю аб адказнасці і проста пачынаю пісаць абы што, і сярод гэтага бязглуздзіцы, нагрувашчвання словаў, усялякага такога смецця напісанага, з'яўляюцца нейкія такія перлінкі, маленькія думкі, маленькія спалучэнні словаў, які мяне натхняюць і вядуць кудысьці далей. Мне падабаецца такое спантаннае пісьмо. Вось. І яшчэ у мяне была ў жыцці адна цікавая рэч. Я магу яе параіць паспрабаваць усім. Гэта было такое для мяне нейкі такое цікавае практыкаванне, нейкая такая незвычайная практыка. Я думаю, што ёсць нейкая такая, навука кажа пра гэта, што ёсць нейкая сувязь паміж тым, як мы не друкуем, напрыклад, у камп'ютары альбо на тэлефоне, а калі мы пішам рукой, словы, нейкае іншае ўзаемадзеянне з мозгам і мелкай маторыкай адбываецца ў гэты момант, і штосьці ідзе па-іншаму, нейкі іншы досвед, чым мы проста друкуем, сядзім на клавіатуры. І аднойчы я паспрабавала зрабіць такі эксперымент. Я пішу вось нататкі, найчасцей за ўсё я выпісваю моманты, якія мне спадабаліся у чужых творах, у кнігах. Я люблю занатоўваць такія моманты, нейкія кавалачкі тэкста альбо трапныя фразы. І я так лепш запамінаю, што я прачытала ўвогуле. Люблю канспекты кніг. Не заўсёды атрымліваецца іх зрабіць, але нейкія важныя кнігі я раблю, запісваю штосьці. І вось аднойчы я паспрабавала зрабіць такі эксперымент. У мяне ёсць любімая такая філасафіня з Францыі, Сімона Вейль. Яна загінула падчас Другой сусветнай, таму што яна прыняла такую галадоўку. Яна прыймала ежы столькі, колькі елі вязні концлагероў. І яна была рэлігійным дзеячам і філасафіняй такой, якая пісала такія гуманістычныя, глыбокія творы. Мне трапілі яе сшыткі, 3 тамы сшыткаў яе. Яны вельмі складаныя, там всякія даведкі па геаметрыі, астраноміі, філасофіі, літаратуры, па міфах сусветных. І я занатоўвала, сядзела, і спецыяльна я пісала гэта ўсё пером і туш'ю. Мне хацелася пісаць, як яна, і мне хацелася ўлавіць нейкі ход яе думак, як яны развіваліся, як яны ішлі. Я пісала шмат-шмат, я напісала некалькі сваіх сшыткаў, занатоўваючы яе. Вялікія такія тамы па 500, па 600 старонак яе кніжкі такія, зборы яе сшыткаў. І гэта было такі нейкі дыялог. Мы вступілі з ёй
мне падаецца, яна аказала на мяне вялікі ўплыў менавіта таму, што я перапісвала яе словы рукамі і перапісвала не то, што гэта было перо і туш, як гэта рамантычна. І гэта, конечно, не было там гусінае перо. Гэта была проста такая асадка з пёрышкам металічным. Але менавіта, што гэта было не як ты пішаш шарикавай ручкай, да? Гэта было такое пісанне больш удумлівае, больш замедленае. І трэба было акунаць яго в чарніла. Гэта быў іншы досвед зусім. Іншая такая практыка фізічная ў тым ліку. А мне падалося, я тады напісала шмат тэкстаў потым зусім не падобных на тое, што я пісала раней. Як быццам бы я не капіравала гэта было б немагчыма, яна не пісала вершаў. Але нейкі ход думак, нейкія новыя словы, незвыклыя для мяне, нейкія новыя рэчы увайшлі ў маю галаву разам з гэтым пісаннем. Вось хачу падзяліцца такім маленькім сакрэтам, такой практыкай, якая адбылася. А з таго часу мне больш не было такого больш вольнага часу. Гэта было падчас ковіда. Зараз заўсёды трэба неяк спяшацца, але я мару, што мне будзе нейкі тыдзень, калі я дазволю сабе папісаць яшчэ што-небудзь такім чынам. Гэта мне падаецца вельмі карысным і дзіўным, і цікавым. Ёсць аўтары моцна знітаваныя з пэўнымі мясцінамі. І тыя, хто носіць сваё неба з сабою. Светабень менш прывязаная да геаграфічных аб'ектаў, а месцам сілы лічыць прастору сваіх сноў. Пісьменніца Ганна Янкута кожнаму гораду, якім застаецца надоўга ад Гародні да Буэнас-Айрэсу, прысвячае раман. Паэт Уладзь Лянкевіч за вакном кожнага свайго верша уяўляе менскія краявіды, а Таня Скарынкіна бясконца натхняецца роднай смаргонню. Сваімі поглядамі на свет і на творчасць беларускія аўтары і аўтаркі дзеляцца ў падкасце Літрадыё «Адкуль бяруцца кнігі».